Расійскія бамбавальнікі і ракетаносцы працягваюць лётаць над Беларуссю. Сёння яны трэнавалі скіданне бомбаў на нашу зямлю. Пра гэта афіцыйна паведаміла Мінабароны Беларусі. Паводле ведомства, чужыя самалёты з'явіліся ў беларускім небе праз сітуацыю на мяжы. І праз гэтую самую сітуацыю Захад збіраецца накладаць новыя санкцыі супраць рэжыму. А Лукашенко загадвае даставіць мігрантам дровы і агучвае новыя ідэі, каб яшчэ больш завастрыць канфлікт. Сёння ж стала вядома, што мігранты пабілі палкамі беларускіх памежнікаў. Вітаю, шаноўнае спадарства, гэта студыя Белсат. З вамі Вітаўт Ціўчык. Запрашаю. Ситуация очень катастрофическая. И через день это будет еще катастрофичнее, я думаю. Деревья вот так вот, без комментариев. У нас не вырубишь ни одного дерева. О! Гэта ганебна, што ўлады Беларусі выкарыстоўваюць мігрантаў як зброю супраць суседняй краіны. Скандальныя паводзіны рэжыму ў Беларусі – гэта тое, што Еўропа не можа прыняць. Мы обогреваем Европу, они нам угрожают еще, что они закроют границу. А если мы перекроем природный газ туда? За свабоду, якая ў Нямецчыне і ў Еўропе часта ўспрымаецца як дадзеная, тысячы беларусаў вымушаныя змагацца кожны дзень. Свабода голасу, свабода пратэставаць, свабода прафесіі, якая вам падабаецца, свабода не аказацца пад вартай пасля мірнай дэманстрацыі, свабода быць у бяспецы на вуліцах вашага гораду. Трывога, нявызначанасць, напружанасць на беларуска-польскай мяжы нарастаюць. Сюды штодня сцякаюцца групы мігрантаў, што афіцыйна пацвярджае Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі. Цытата. «Па стане на раніцу 11 лістапада на лініі мяжы ля польскай агароджы працягваюць знаходзіцца больш за 2000 бежанцаў, сярод якіх шмат жанчын і дзяцей. А на працягу сотняў да стыхійнага лагеру прыбылі некалькі вялікіх групаў па 200 чалавек. Агулам сітуацыя застаецца напружанай. Пасля некалькіх спробаў гвалтоўнага прарыву мяжы польскі бок узмацніў абарону. Цяпер для перадухілення мінання мяжы задзейнічанае 15 тысячаў вайскоўцаў. Міністэрства ж абароны Беларусі угледзела ў дзеяннях польскіх уладаў неадэкватную рэакцыю, заявіўшы, што для пераадолення мігранцкага крызісу заходнія суседзі замест дыялогу нарошчваюць вайсковыя сілы. Лукашенко папярэдзіў, што ў перамовах з Пуціним заклікаў да агульнай абароны межаў, гэтак званай саюзнай дзяржавы. Гэта патрэбна не толькі для стрымання пагрозы з боку польскіх вайскоўцаў ды сілаў НАТО, але і для ўцекачоў, якім, са словаў Лукашэнкі, з Донбасу перакідваюць зброю. Між тым сёння на авіяцыйным палігоне Ружаны два звышгукавыя бамбавальнікі, ракетаносцы Ту-160, адпрацавалі вучэбна-баявыя задачы, у тым ліку імітацыю бомбакідання. Зранку ў некаторых тэлеграм-каналах з'явілася відэа, на якім бачна, як з горадні вайсковая тэхніка скіроўваецца, імаверна, у бок мяжы з Польшчаю. Лукашенко адрэагаваў на заяву краінаў Еўрапейскага звязу аб прыняцці бліжэйшым часам 5-га пакету санкцыяў, прыгразіўшы перакрыць Еўропе газ, спыніўшы пампаванне праз газапровад Ямал-Еўропа. Афіцыйная прадстаўніца замежна-палітычнай службы звязу Набіля Масралі адказала, цытата, «Газ – гэта рэсурс. Рэсурс першай неабходнасці, і ён не мусіць выкарыстоўвацца як геапалітычная зброя». Мігранцкі крызіс – гэта самая вялікая праблема самога Лукашэнкі. Сёння заявіў гэтак міністр абароны Латвіі Артыс Пабрыкс. Паводле яго, узурпатар можа справакаваць канфлікт між НАТО і Расіяй. Масква ж працягвае падтрымліваць рэжым у Менску. Навошта ёй гэта трэба? Ужо зараз абмяркуем з расійскім палітолагам Александром Морозовым. Добрый вечер. Добрый вечер, здравствуйте.
Спадар Александр, ну бачым, што сітуацыя ўсё больш і больш становіцца гарачай, гавораць ужо нават пра санкцыі супраць аэрафлоту расійскай кампаніі. Навошта Расія працягвае падтрымліваць Лукашэнку ў пытанні мігрантскага крызісу? Мы видим сейчас, что очевидно, что Кремль не дистанцируется от тех действий, которые совершает Александр Лукашенко. Ну, в то же время Кремль прямо публично и не поддерживает это. Здесь возникает довольно сложная картина, при которой, с одной стороны, Лукашенко явно рассчитывает с помощью этого кризиса добиться для себя со стороны Запада такого же статуса, как у Эрдогана, то есть как бы привести дело к тому, чтобы Евросоюз согласился на какие-то переговоры. Но с другой стороны, если все повернется с точки зрения урегулирования не так хорошо и кризис углубится, то в таком случае Лукашенко собирается дальше пользоваться поддержкой Кремля. И он ее получит дальше, несомненно. Потому что если наращивать силовую составляющую кризиса на границе, а это вынуждены будут делать и в Евросоюзе, и отдельные страны региона, и Латвия, и Литва, и Польша. Если и Россия начнет действительно подтягивать туда какие-то силы, или во всяком случае какие-то инструменты контроля, соответственно, и Лукашенко будет туда наращивать свои собственные вооружения. Вот это создает действительно чрезвычайно опасный очаг, при котором надо еще учитывать, что здесь есть и Украина как фактор, потому что уже прозвучали слова со стороны Социал-демократической партии Германии как бы о возможном разрешении кризиса за счет Украины. И это вызвало очень резкую реакцию в Киеве. Но надо сказать, что здесь тоже есть карта, которую Лукашенко может разыгрывать. Иначе говоря, завязался очень тяжелый узел, и хорошо уже видно сейчас, что оба сценария его разрешения являются очень проблематичными и не слишком быстрыми. И вот это очень плохо. Меркель звонила Путину гаварыць акурат пра гэты мігранцкі крызіс і прасіла, каб Масква паўдзейнічала на Лукашэнку. Путін адказаў, што Захад павінен наўпрост, напрамую размаўляць з Менскам, з Лукашэнкам. У Берліне, у сваю чаргу, зноў адказалі, што яны спрабавалі званіць Лукашэнку яшчэ ў жніўні 2020 года, калі былі прэзідэнцкія выбары і пратэсты, і тады трубку ніхто не здымаў, гаварыць няма з кім. І вось сёння, літаральна, ТАСС такую вось дэпешу апублікаваў, што Пуцін усё ж такі Лукашэнку пазваніў, але як толькі апублікаваў, то адразу і выдаліў, як быццам бы не было такой навіны. Пра што гэта сведчыць? Ну, мы уже видели по предыдущим таким контактам, что здесь разыгрывается такой пинг-понг, у которого нет результата. То есть кто-то из европейских лидеров, в каких-то случаях Макрон, в каких-то Меркель, звонит Путину, тот со своей стороны обещает что-то сделать или выражает тоже совместную озабоченность, после чего он делает какой-то ритуальный шаг. Но ситуация никогда не менялась. Она не менялась в Донбассе при таких переговорах, она не меняется и сейчас с Минском. Поэтому сам по себе звонок Путину или от Путина сейчас мало что значит. И надо сказать, здесь подчеркнуть, что Кремль, конечно, наблюдая за этой ситуацией, собирается просто и сам получить какие-то бонусы от нее. В этом проблема этого кризиса, что здесь Лукашенко получает какие-то бонусы, и у Кремля есть перспектива получения бонусов, потому что если действительно наращивать какую-то со стороны Евросоюза силовую составляющую, то что будет дальше? Дальше Russia Today будет в течение месяцев и месяцев показывать картинку из этих лагерей. И не только Russia Today, это будут делать и мировые каналы, и CNN, и, так сказать, BBC. Проблема не будет решаться. Лукашенко будет подкармливать людей в этих лагерях. Больше того, Россия почти наверняка заявит, что она готова предоставлять гуманитарную помощь этим лагерям. И все это будет стоять. Разрешения этому не будет. И, на мой взгляд, здесь начнутся довольно существенные потери для Евросоюза, репутационные, перед собственным населением. И вот в эту игру играет Лукашенко. Он прекрасно отдает себе отчет в том, что он делает. Это довольно продуманная операция. Я думаю, что Евросоюзу здесь нужно очень встряхнуться
И достаточно, так сказать, мы ждем, конечно, сейчас, что к 15 ноября будет встреча на высшем уровне в Евросоюзе по белорусскому вопросу и по новому пакету санкций. Но здесь нужно действовать быстрее и выдвигать какие-то идеи более радикальные, чем просто санкции. Ну вось радыкальныя ідэі акурат высоўвае узурпатар сёння заявіў пра тое, што калі санкцыі будуць прыняць, а чаму б не перакрыць транзіт расійскага газу ў еўразвяз. І прытым ён так заявіў, як быццам бы гэта яго газ, як быццам бы ён распараджаецца гэтай трубою. І тут вось паўстае пытанне, раней гэта Пуцін шантажаваў Лукашэнку газам. Цяпер Лукашенко асмельваецца шантажаваць расійскім газам усю Еўропу. Ну, здаецца відавочна, што без падтрымкі Пуціна немагчыма гэта. Ну, нет. Конечно, это очередной пример такой крайне двусмысленной игры Лукашенко, который, тем не менее, продолжает в какой-то мере лавировать между Кремлем и Западом. Мы это видим. То есть он пользуется поддержкой Кремля, но в то же время все время и находит способ дистанцироваться от него или каким-то образом дать понять, что, так сказать, суверенитет в руках у самого Лукашенко. И когда он говорит о газе, то, конечно, это пустая угроза. Он не может сам отключать никакой газ, и он не может попросить об этом Путина. Это абсурдно. Но, тем не менее, он тем самым дает понять, что он собирается вот так торговаться с Западом. Я думаю, что здесь будет следующий ход с его стороны. Если лагерь простоит 2 месяца на этой границе, а тем более в зимние месяцы, то Лукашенко будет просто бесконечно прибегать к риторике о том, что Запад ему должен за это. И, конечно, этому будет подыгрывать и кремлевская пропаганда, охотно, потому что она всегда подыгрывает в таких случаях. И получится ситуация, при которой для своего собственного населения в Беларуси и для российского населения Лукашенко будет выглядеть человеком, которого обложили санкциями, а за беженцев ему не, за разрешение проблемы с беженцами ему не платят. При этом, конечно, ясно, что будет экспертный консенсус. Он и есть уже, и политический консенсус о том, что Лукашенко это сам спровоцировал. Он это организовал, он оркеструет как бы весь этот конфликт. Но надо иметь в виду, что обыкновенный зритель, обыкновенный медиапотребитель, так сказать, простой обыватель, гражданин, он ведь как бы смотрит на картинку во всем мире и видит лагеря, видит нерешенную проблему. И это будет ложиться ответственность, конечно, и на Европу тоже. Спадар Александр Морозов, расійскі палітолог, быў маім і спадарства госцем. Абмяркоўвалі мігранцкі крызіс. Дзякуем вялікі за размову. Абавязкова яшчэ сёння будзем таксама вяртацца да гэтай тэмы літаральна вось у працяг. Ведаем, што мігранты высякаюць дрэвы, намагаюцца заваліць імі агароджу з калючага дроту, а ўначы паляць вогнішчы ў намётавым лагеры ў беларускай памежнай зоне. Гэтыя кадры абляцелі інтэрнэт і выклікалі шмат пытанняў. Найперш, таму, што за незаконнае зразанне дрэваў прадугледжваецца штраф для фізічных асобаў 580 беларускіх рублёў, а ў абарончых і прыродаахоўчых зонах 1450 рублёў. Журналіст беларускай службы «Радыё Свабода» звяртаўся па тлумачэнні ў гарадзенскі лясгас і службу аховы лесу. Яму адказалі, што таксама не ўхваляюць такіх дзеянняў, але зрабіць нічога не могуць, бо на месцы справамі займаюцца зусім іншыя людзі. Яны ўсё і вызначаюць. Белсад атрымаў відэа з ляснога масіву, як сцвярджае з ваколіцаў Брузгоў. На здымцы бачна, што мігранты працягваюць секчы дрэвы. Деревья вот так вот, без комментариев. У нас не вырубишь ни одного дерева. О! Дровосек. О! Вон как Александр Лукашенко на нарадзе з кіраўнікамі Савета міністраў загадаў падвесці для мігрантаў на мяжу сухія дровы. Нагадаем, што напрыканцы верасня на пачатку ацяпляльнага сезону у розных раёнах нашай краіны быў дэфіцыт з дровамі для насельніцтва. Ужо зараз з намі на сувязі кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Спадар Павел, добрый вечар.
Добрый вечер, вітаю вас. Вось та інфармацыя, якую вы агучылі, што КДБ перапраўляе трафейную зброю з Афганістану на мяжу з Польшчай. Зноў-такі яшчэ адзін надзвычай трывожны сігнал. Пытанне, у чым матывацыя? Няўжо узурпатар хоча пайсці на сапраўды збройны канфлікт з ахвярамі? Я думаю, што зараз рэалізуецца сцэнар Лукашэнкам, якога падтрымлівае Расія, які можна назваць прымус да перамоваў. У чым гэта выглядае? Ну, першы крок, як мы бачым, развіццё ўжо на працягу некалькіх месяцаў, гэта гібридная атака, гібридная агрэсія ў бок Еўрапейскага Саюза. Калі тысячы нелегальных мігрантаў сцягваюцца ў Беларусь, перамяшчаюцца да межаў і пазней спрабуюць патрапіць у Еўрапейскі Саюз. Другі крок – гэта тое, што падчас візіту ў Маскву Макей, ужо падтрымаўшы такую падтрымку, атрымаўшы з боку Лаўрова, заявіў аб прызнанні Крыма з боку Беларусі. Гэта вельмі важная і моцная заява і антыукраінская заява, трэба прызнаць. Пазней мы бачым, што ядерныя бомбардзіроўшчыкі Ту-160 і Ту-22М3 пачынаюць палёты над тэрыторыяй Беларусі, у тым ліку суправаджэнні паветраных сілаў Беларусі, знішчальнікаў Су-30. Гэта ўжо пагроза ядернай зброі. Дарэчы, да гэтага таксама Лукашенко пра гэта сказаў, што ў мяне ёсць саюзнік, у якога ёсць ядерная зброя. Трэці крок – гэта размова Пуціна з Меркель, дзе якраз такі Пуцін кажа Меркель, што трэба размаўляць па пытанні міграцыйнага крызісу з Лукашэнкам. Ну і чацвёртае, тое, што мы пачулі сёння, калі Лукашенко фактычна заяўляе аб падрыхтоўцы сцэнару ваеннага канфлікту на мяжы. Калі ён кажа пра тое, што ёсць інфармацыя, што трапляе зброя з Донбасу, значыцца з украінскага Донбасу, бо калі з Расіі, тады пытанне да Крамля, чаму з расійскай акупаванай часткі ідзе зброя, гэта фактычна пагроза ваеннага канфлікту на мяжы. Ну і ён пагражае таксама эканамічнымі крокамі. Гаспадар Павел, калі кажам пра ролю Расіі, вы ўзгадалі пра расійскія бамбардзіроўшчыкі, якія лётаюць над нашай зямлёю, і Мінабароны Беларусі нават не цураецца, адкрыта гаворыць, што яны трэнавалі бомбакіданне на нашай зямлі. Расія напоўніцу выкарыстоўвае Лукашэнку для таго, каб тут яшчэ больш узмацніць кантроль над нашай краінай. Ну, я думаю, что Россия, конечно, выконвае галоўную мэту. Гэта мэта ў сваіх нацыянальных інтарэсах кантраляваць тэрыторыю Беларусі, фактычна захопліваць частку за частку і суверэнітэт нашай краіны, вырываючы кускамі, кавалкамі менавіта наш суверэнітэт і ставячы пад пытанне незалежнасць Беларусі. Гэта галоўная мэта. Ну, зразумела, ускосна яна спрабуе дапамагчы Лукашэнку прымусіць еўрапейскі звяз размаўляць з Лукашэнкам, прызнаць яго як партнёра для размоваў і адблакаваць санкцыі, бо за гэтыя санкцыі зараз плоціць Расія будзе плаціць яшчэ больш. Але кажучы пра пагрозу ваеннага канфлікта, менавіта з нашых крыніцаў, якія мы трымалі яшчэ некалькі месяцаў таму назад на базе ОПСа ў Віцебскай вобласці, праходзіла стажыроўку, падрыхтоўку, скажем так, папярэднюю дзве групы. Група іракцаў і група афганцаў, якія маюць адпаведны досвед удзелу ў баявых дзеянняў у Іраку і Афганістане. Яны рыхтаваліся і рыхтуюцца менавіта дзеля таго, каб прыняць удзел у патэнцыйным узброеным канфлікце на мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Адпаведная зброя была даўстаўлена таксама ўжо ў Беларусь. Але гэта адбылося, конечно, не з тэрыторыі Донбаса, а менавіта з Украіны. Гэта адбылося з Таджикистану, дакладна, можна сказаць, з Афганістану праз Таджикистан. Бо на канцы кастрычніка два военно-транспортных самалёту Міністэрства обороны Беларусі прыземліліся ў аэрапорце Айни у Таджикистане, дзе знаходзілася на борце гэтых самалётаў група выведкі беларускай КДБ Беларусі, мела на мэце адпрацаваць дадатковы шлях, транзітны шлях для
патэнцыйных нелегальных мігрантаў з Афганістана і таксама забяспечыць дастаўку трафейнага ўзбраення амерыканскай вытворчасці, таксама савецкай вытворчасці, якое было і дастаўлена гэтымі военно-транспартнымі самалётамі ўжо ў Беларусь. Для каго? Менавіта для гэтых двух груп, іракцаў і афганцаў, якія падрыхтаваны для ўдзелу ў патэнцыйным военным канфлікце. Але сёння Лукашенко рэалізуе сцэнар паказаць усяму свету, як терпяць мігранты. Ён прадае гэтую картинку ўсяму свету. Гэта галоўная зброя, якую ён выкарыстоўвае. Але ён таксама і пагражае эканамічнай зброяй і патэнцыйна военным канфліктам. Пра эканамічную зброю таксама яшчэ вас запытаю, але вось наконт гэтай зброі рэальнай, якую могуць мець некаторыя групы сярод мігрантаў, бачылі мы відэа таксама, як здзекваліся з самых гэтых мігрантаў сілавікі беларускія, магчыма, беларускія памежнікі. Ёсць таксама сёння з'явілася відэа, як ужо мігранты палкамі б'юць беларускіх памежнікаў, ці наяўнасць у іх на руках зброі, ці не абярнецца насупраць самога рэжыму і яго функцыянераў. Вось тут я хацеў бы казаць пра чалавечы фактар. Усе гэтыя сцэнары, пра якія я сказаў, падрыхтоўка вось гэтай карцінкі для захаду, тое, што падрыхтаваны групы патэнцыйных тэрарыстаў для ўзброеных канфлікту на мяжы, гэта ўсё сцэнар, які ўжо зацверджаны Лукашэнкам. Гэта трэба прыняць як прынятае рашэнне. Ён працуе менавіта, увесь сілавы апарат працуе ў гэтай логіцы, узаемадзейнічаючы з Расійскай Федэрацыяй, калі мы кажам пра вайсковую пагрозу, бомбардзіроўшчыкі ядерныя. Але фактар чалавека ніхто не адмяніў. Таму як будуць весці сябе самі мігранты, гэта прадказаць ніхто на 100% не зможа. Можа дайсці да сітуацыі, калі яны пад сітуацыяй, якой яны знаходзяцца, цяжкой сітуацыі, будуць штурмаваць мяжу, альбо будуць штурмаваць сілавікоў беларускіх. І тут могуць быць рознае развіццё падзеяў. Ну і, конечно же, беларускі бок рыхтуе глебу дзеля таго, каб абвінавачыць усім польскі бок, альбо Еўрапейскі Саюз, альбо краіну НАТО, альбо некалькі краінаў НАТО, калі мы кажам пра Літву. Абвінавачванне ў бок Еўрапейскага Саюзу сапраўды ўвесь час сыпецца з вуснаў функцыянераў рэжыму. Спадар Павел, давайте на момант, мусім гэта паказаць, што сёння узурпатар сказаў наконт эканамічнага шантажу еўразвязу. Разам послухаем, а потом вернемся до размовы. Мы им прощать ничего не должны. Польша нас пугает, что закроет границу. Пожалуйста, закрывайте. Меньше беглых туда будет перемещаться. Вопрос не в этом. Я просто послушал этих мерзавцев, которые вообще безголовые. А если мы закроем транзит через Беларусь? Что будет тогда? Мы обогреваем Европу, они нам угрожают еще, что они закроют границу. А если мы перекроем природный газ туда? Опасная наметилась там тенденция. Пошли попытки переброски оружия, боеприпасов, взрывчатки этим людям в лагерях. Это вот последних двое суток перебрасывают оружие. Мы с россиянами держим, с Путиным вчера разговаривали на эту тему. На контроле этот вопрос идет с Донбасса. Спадар Павел, вы сказали таксама, што Расія, па сутнасці, плаціць фінансава Лукашэнку за тыя санкцыі, якія Захад накладае, але вось такімі паводзінамі Лукашенко хіба нарываецца яшчэ толькі на большыя абмежавальныя меры з боку Захаду. Навошта ён падлівае гэты алей у агонь? Вы ведаеце, я каментую гэта для заходніх партнёраў наступным чынам. Калі трэба было выклікаць хуткую для хворага, усе чакалі планавай гаспіталізацыі, што ён сам пойдзе у шпіталь. Але сітуацыя перайшла ў той стан, якой мы бачым сёння. Менавіта гэта сапраўды пагроза ўжо бяспецы не толькі суседнім краінам, гэта пытанне рэгіянальнай бяспекі, таму гэтае пытанне выносіцца на паседжанне Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Як мы ведаем, у тым ліку Францыя, Партугалія, іншыя краіны ініцыявалі разгляд гэтага пытання на Савеце бяспекі ООН. Но я думаю, што тут уже ўзнікае праблема. Пасля пандэміі галоўнай хваробай свету становіцца хвароба уладай. І менавіта чалавек хворы уладай. І мы гэта бачым на свае вочы. Яму не важна беларусы, яму не важны беларускі народ, яму не важна, што ён пагражае ўжо свету розным краінам, бо ён хворы.
хворай уладай. І гэта галоўная праблема. Знайсці логіку ў яго паводзінах немагчыма. Ну, адна логіка – гэта захаваць сабе пры ўладзе. І ён будзе выкарыстоўваць усе магчымыя інструменты ў гэтай барацьбе. Разам з тым, на 15 лістапада прызначана паседжанне міністраў краінаў Еўразвязу, таксама ў беларускім пытанні наконт санкцыяў. І папаўзлі такія чуткі, што санкцыі могуць быць уведзены нават, напрыклад, супраць расійскіх авіякампаніяў, то бок для самой Расіі таксама гэта будзе нейкі кошт. На вашу думку, увогуле, ці магчыма неяк развязаць эту сітуацыю без такой адвагі з боку Захада ў супрацьстаянні з Расіяй? Я лічу, што толькі прынцыповая пазіцыя еўрапейскіх краінаў, у тым ліку і Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы учора бачылі, што пасля завяршэння сустрэчы Байдена з Урсуляй ван дер Ляйен, кіраўніком Еўрапейскай камісіі, прэс-канферэнцыю, якая наладзіла падход да прэсы каля Белага дома, практычна палова была прысвечана беларускай тэматыцы, той сітуацыі, якая склалася на мяжы. Увесь свет бачыць сёння рэальную пагрозу з боку Лукашэнкі. Таму ідуць выказванні і з боку прэм'ер-міністра Польшы аб тым, што гэта праява дзяржаўнага тэрарызму. Кіраўнік МЗС Германії кажа, што Лукашенко павінен зразумець, што яго разлікі не пройдуць. Прэзідэнт Літвы кажа, што яны не будуць размаўляць з чалавекам, які не быў абраны кіраўніком дзяржавы. Сікорскі кажа пра тое ў Еўрапарламенце, што трэба ўжо Лукашэнку запісаць у спісак міжнародных тэрарыстаў. Гэта ўсё кажуць вядучыя палітыкі суседніх краін, палітыкі свету, все галасней і грамчэй. І гэта важна зразумець, што фактычна ён становіцца Саддамам Хусейнам у Еўропе. Ён будзе той чалавек, які ўжо ніколі не будзе ні прыязны для размоваў, ні прымальны да размовы. Ён становіцца абсалютна таксічным. І тут узнікае пытанне, як вырашыць гэтую праблему. Праблему мігрантаў прапанавалі вырашыць сёння прадстаўнікі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, Вярхоўнага камісара па пытаннях уцекачоў і мігрантаў, а таксама міжнароднай арганізацыі мігрантаў, якія прапанавалі атрымаць адпаведны статус для іх у Беларусі, бо яны тут знаходзяцца легальна як турысты, калі іх як турысты прыехалі, а рэальна іх запрасіў рэжым для атакі пазнейшай на Еўрапейскі Саюз, альбо дапамагчы ім вярнуцца ў свае краіны. Вось гэта быў бы прававы выхад з гэтай сітуацыі для нелегальных мігрантаў. Увесь цяжар фінансавання, конечно, павінен прыняць Лукашенко, рэжым Лукашэнкі, які это все арганізаваў. Калі дапамогуць Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, калі ласка, гэта права і такія магчымасці ёсць і ў сістэмы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Але размаўляць з тэрарыстам, гэта апошняя справа, якая ёсць. Толькі моцная, кансалідаваная пазіцыя дэмакратычнага свету можа перапыніць гэтага чалавека ад той дзейнасці, якой ён пагражае бяспецы ўсяго свету. Гаспадар Павел, акурат вось гэтая пазіцыя прадстаўніка ААН, які сапраўды быў там сёння на беларуска-польскай мяжы і заявіў, што мігранты альбо могуць прасіць статус уцекача ў Беларусі, альбо вяртацца на сваю радзіму, выклікала вельмі нервовую рэакцыю ў прадзяржаўных тэлеграм-каналах. І тут вось паўстае таксама пытанне, тыя навіны, якія мы атрымоўваем ад нашых чытачоў з беларуска-польскай мяжы. Людзі памежных тэрыторый Гродзенскай вобласці, яны вельмі баяцца таксама за тое, што адбываецца. Яны баяцца, што будуць уломлівацца ў іхныя дамы. Ёсць такі страх. Леснікі, як мы чулі сёння з матэрыялу, таксама баяцца караць, напрыклад, за гэтыя спілаваныя дрэвы. Хоць ведаем, што кожнага беларуса пакаралі велізарным штрафам за спілаванае дрэва. То бок, рэжым, па сутнасці, і надалей працягвае ўзмацняць не толькі міжнародную напружанасць, але таксама і тэрарызаваць страхам насельніцтва Беларусі. Так, сапраўды вы маеце рацыю, усе нашыя кантакты, размовы з знаёмымі, з сябрамі, мне пішуць таксама вельмі шмат тых, хто чытае нас у інтэрнэце, у тэлеграм-каналах, яны вельмі катэгарычна рэагуюць на гэтую сітуацыю, разумеюць, што менавіта вінаваты ў гэтай сітуацыі рэжым Лукашенка, які арганізаваў гэтую спецаперацыю, што гэта сёння пагроза бяспецы для грамадзянаў Рэспублікі Беларусь, гэта пытанне ўжо сацыяльнае, грамадскага характару, гэта пытанне выбуховае,
бо гэта таксама ўжо можа перарасці і унутраны крызіс. Ён фактычна на нашых вачах бачны, калі мы бачым каля палацу спорта збіраюцца мігранты, калі яны спяць усюды, дзе гэта магчыма, калі яны маршыруюць уже па вуліцах Мінска, гэта ўсё стварае небяспеку і адчуванне пагрозы у многіх беларусаў, і гэта ясна і зразумела. Але хто адказны за гэта? За гэта адказны менавіта асабіста сам Лукашенко, бо ён робіць толькі гэта дзеля таго, каб захаваць сваю ўладу. І таму гэта з'яўляецца падставай для прызнання яго міжнародным тэрарыстам, бо ён выкарыстоўвае людзей, якія людзі пагібаюць, паміраюць на гэтай мяжы таксама, дзеля сваіх палітычных мэтаў, так як ён займаўся тэрарызаваннем і займаецца тэрарызаваннем беларусаў. Мы ні ў якім разе сёння не павінны забываць тое, што адбываецца ў Беларусі. 850 нелегальных мігрантаў. Дарэчы, сёння у меня будзе прамы эфір на тэлеканале Пальсат. Фактычна ўся сусветная прэса стучыцца ўжо ў дзверы за каментаром, што адбываецца ў Беларусі. Так, і сапраўды, бачым, што Лукашенко прыцягвае такім чынам увагу нават да тых рэпрэсіяў, якія ўнутры нашай краіны адбываюцца. Менавіта пра гэта мы і гаворым, што не забывайце пра беларусаў, што сёння терпяць беларусы ў Беларусі, а мігранты гэта штучна, што выкарыстоўвае Лукашенко ў сваіх палітычных мэтах. Спадар Павел, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Павел Валатушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, быў маім спадарства госцем. Між тым працягваем сістэму, менавіта гэтыя навіны, якія прыходзяць з Беларусі, пра тое проста абсалютнае бязладдзе, якое адбываецца. Міліцыянт, як недатыкальная асоба, з'яўляецца прадстаўніком улады і часткаю сістэмы. Ён не мае права дараваць выпады на свой адрас і мае помсціць крыўдзіцелям і іхнаму атачэнню. Гэта высновы з выкладзенай кіберпартызанамі ў сеціве праслушкі селектарнай нарады кіраўнікоў РАУС Менскай вобласці, праведзенага ў траўні мінулага году пасля абвяшчэння даты прэзідэнцкіх выбараў. Менавіта адтуль пачаўся пераслед грамадзянаў за абразу, непадпарадкавання, гвалт ці пагрозу гвалту ў дачыненні да супрацоўніка міліцыі. У кантэксце план дзеянняў супраць блогера са Слуцку Уладзіміра Няронскага, які цяпер палітвязень. Назначены выборы президента Республики Беларусь. 15 мая сегодняшнего дня необходимо обеспечить наличие в каждом УВД области накопительных дел по охране общественного порядка и обеспечению общественной безопасности. Милиционер – лицо неприкосновенное. Любая форма воздействия насилия, будто физическая, будто психологическая в форме наездов по телефону, оскорблений и так далее, должна пресекаться незамедлительно по всей строгости закона. И это не от милиционера зависит, а от нас с вами, от руководителей. Каждый случай оскорбления сотрудника органов внутренних дел при исполнении служебных обязанностей, неповиновения должен стать поводом для начала административного процесса. Об этом докладывают сотрудники, процесс начинается, люди закрываются, до рассмотрения в суде протоколы составляются. Это первый способ. Сотрудник должен осознавать, что он не просто Козлов Виталий Анатольевич, он форму носит, представитель власти и нашей системы. И оскорбление его, оскорбление власти. И он не имеет права не реагировать на такие факты. Мы долго ждали, реакции. Есть политическая воля, и давайте сейчас все вместе наводить порядок в этом отношении. Министр уже определил. Эти ролики мы подготовим, соответствующие тренинги будем с вами проводить. Меняем формат работы. Потому что наше бездействие приводит к тому, что бойцы не захотят лезть куда не надо, выполнять задачу. Это уже происходит. Вы сами это прекрасно знаете. Что произошло? Тем блогерам, которые цепляются к милиционерам, живет в Слуцке. В эфир рассказывать не буду, но с ним очень много что происходит. Его жизнь меняется. И жизнь его окружения. Что происходит с тем, кто к сотрудникам ГАИ постоянно пишет, пристает? Его жизнь должна измениться. Он должен вспомнить все свои косяки, все свои штрафы неисполненные, все элементы незаплаченные. Земля под ногами должна гореть. И только он, передачи его не должны проходить в ВВС, потому что там запрещенные предметы.
Ну и так далее и тому подобное. Все должны узнать, что когда он сидел, его в жопу вперли, блин. Никаких письменных указаний об этом в ваш адрес направлено не будет. Получайте задачу, работайте с личным составом. Частка асобаў, якія здавалі сілавікам прозвішчы і адрасы прыхільнікаў зменаў прыхільнікаў законнасці, прыйшлі ў адзін і той жа час у міліцыю па месцах прапіскі, каб атрымаць узнагароджанне ў памеры 150 рублёў. Гэтак даноснікаў і міліцыянтаў правучылі менскія партызаны. Гэта яны ад імя ГУС Менгарвыканкаму разаслалі ябацкам лісты з запрашэннем прыйсці па ўзнагароджанне ў дзень ветэранаў МУС. Идея пришла активистам на Фрунзенском районе. Думали, как поддержать дух протеста. И решили, что лучше всего для этого подходит троллинг. И посмеяться можно, и, в общем-то, немножечко им нервы потратить и показать, что ничего не ушло, что все продолжается, что мы не отступим, что Лукашенко должен уйти. Ну и потом, вот как идея родилась, делали ее всем городом, все вместе. Все районы участвовали. Диаспора помогла. Диаспора сделала специальный бот, который отдавал активистам письма для этих сукачей. И через него же координировалось, чтобы не отослать одному сукачу 2 письма. Работал весь город, и это было очень-очень классно. Ну а со стукачами, как они приходили туда в РВД, мы наблюдали вчера. Где-то мы так прикидывали 10-15% из тех, кто получили эти письма, они пришли туда. И вообще было очень забавно, когда рассказывали кто-то, что кто-то из стукачей уже получил и хвастается, что он получил благодарность там из милиции. Ребята, идем дальше. Все будет так, как хотим мы. Спадарства, а мы скіроўваем сваю ўвагу на Берлін, дзе працягваецца візіт Святланы Ціханаўскай. Сёння беларускі палітык сярод іншага сустрэлася з прэзідэнтам Нямецчыны Франкам Вальтарам Штайнмаерам. У нямецкай сталіцы працуе наш карэспандэнт Сергей Падсасонны. Сергей, табе слова, раскажы, калі ласка, што сёння адбывалася ў Берліне? Вітаю, вітаю спадарства адсюль з Берліну, і вось там літаральна тут у дасяжнасці зрокавы Бундестаг. Тут самай раніцы вялікія апладысменты гучалі ад дэпутатаў Нямецчыны, ад дэпутатаў Бундестагу на пленарным паседжанні, дзе была Святлана Ціханаўская. Потым шэраг іншых спатканняў, вельмі высокіх і вельмі сур'ёзных. Як ужо гаварыў Вітаўт, гэта візіт да прэзідэнта Нямецчыны Франка Вальтера Штайнмаера. І трэба зазначыць, што сустрэча, якая была запланаваная на паўгадзіны, цягнулася амаль гадзіну. Як нам прызналася пасля гэтага Святлана Ціханаўская, атмасфера была абсалютна цёплая і цудоўная, але таксама было поўнае паразуменне да ўсяго таго, што адбываецца у Беларусі, а таксама хто за гэта павінен адказваць. На маё пытанне, ці таксама гэта пазіцыя цвёрдая, як і літоўскага прэзідэнта, што не можа быць ніякіх перамоваў з Александром Лукашэнкам, Святлана Ціханаўская пацвердзіла, што спадзяецца, што так, што яна верыць нямецкім палітыкам і таксама глядзіць на іх з надзеяй. Таксама, апроч палітычных сустрэчаў, яшчэ Святлана Ціханаўская сёння праводзіць дзень у сустрэчах з прадстаўнікамі недзяржаўных арганізацый. Літаральна цяпер адбываюцца сустрэчы ў будынку фонду БМВ, дзе таксама гутарка пойдзе пра правы чалавека, пра бізнес і магчымасці для будучага беларусаў і Беларусі. Сюды Святлана Ціханаўская прыехала з сустрэчы, якая была прысвечаная падзеям у культуры. Будучая беларускай культуры. Менавіта так гучала гэтая тэма, якая гучала ў тэатры Панда ў Берліне. Там беларускія творцы, пісьменнікі Альгерд Бахарэвіч, Саша Філіпенка, не змагла быць Святлана Алексіевіч, але гэта было відэазлучэнне. Таксама рэжысёр Алексей Палуян, які зняў вядомы свой фільм «Кураж»,
Куліш і нам па сакрэту распавёў, і гэты сакрэт таксама распавядаю гаспадарству, што напэўна варта чакаць у хуткім часе добрых навінаў для гэтага фільму. Напэўна, будзе нейкая узнагарода, пра якую абяцаюць інфармаваць і паведамляць нас. Таксама вельмі шмат інтэрв'ю для журналістаў. Гэта і Associated Press, і літаральна сёння яшчэ познім вечарам для тэлеканалу CNN Святлана Ціханаўская будзе даваць інтэрв'ю. Усе гэтыя сустрэчы праходзяць з вельмі важным пытаннем міграцыйны крызіс, але таксама Святлана Ціханаўская ўвесь час нагадвае, што нельга ў гэтым крызісе забывацца пра праблемы беларусаў, а таксама беларускіх палітычных вязняў, якія ўсцяж, некаторыя больш за год, знаходзяцца за кратамі. Гэта тое, што падкрэсліваецца, і гэта тое, што гучыць. Візіт працягнецца заўтра, яшчэ сустрэча з міністрам аховы здароўя, а таксама сняданак з амбасадарамі, што таксама вельмі сімвалічна і важна. Завершыцца візіт заўтра апоўдні. Святлана Ціханаўская наведае былую вязніцу Штазі. І на гэтым будзе пастаўленая кропка ў 4-дзённым візіце ў Берлін. На гэтым гаспадарства я таксама стаўлю кропку, але перад тым, як аддаць голас студыі і развітацца, таксама запрашаю паслухаць кароткую размову з рэжысёрам Алексеем Палуянам. А для вас з Берліну працуе Сергей Пацасонны. Сённяшняя сітуацыя вакол Беларусі, яна упёрлася вось у гэтую міграцыйную сцяну і міграцыйны крызіс. Для вас, як рэжысёра, гэта ўжо далёка не кіно, гэта жахлівая абсалютна рэчаіснасць, трагедыя людзей, гуманітарная катастрофа, як многія кажуць. Як вы гэта сёння бачыце? Ну, я гэта бачу як ланцуг вось тых падзей, якія, на жаль, на мой погляд, ведуць да вялікай эскаляцыі. Я думаю, што это пытанне часу, калі на мяжы, на жаль, это гуманітарны канфлікт перайдзе ў геапалітычны канфлікт. Насамрэч, ён ужо даўно ёсць там. Вы маеце рацыю, гэта кіно, якое, на жаль, абсалютнае жыццё, і тут няма ніякай інсцэніроўкі. І гэта цягнецца, на мой погляд, яшчэ даўно, яшчэ з 90-х, мне падаецца. Але ведаеце, што мне больш узрушае, это тое, што гэты канфлікт, напрыклад, калі мы размаўляем пра міграцыйны канфлікт, это з траўня доўжыцца. Канцэпцыя сусветных палітыкаў, еўрапейскіх палітыкаў дагэтуль не была выпрацована. І зараз, на жаль, мы ўсе пражываем гэтую маніпуляцыю, і мы спрабуем таксама знайсці самі на ці адказы, але мы разумеем, што як хутка ўсе забыліся пра рэпрэсіі, як хутка ўсе забыліся пра палітвязняў, і зараз толькі міграцыйны канфлікт, усё, вось гэтую беларускую трагедыю, беларускую травму, як вельмі хутка перагарнуў. І таму гэта для мяне гэта вельмі камплекснае пытанне, якое мае шмат узроўняў. І, на жаль, я думаю, што гэта толькі вялікі пачатак. Я думаю, што нездарма сітуацыя атрымоўваецца на брузгах, на месцы, дзе не так далёка і Калінінградская вобласць. То бок тут ідзе ўсё да некага вялікага рэгіянальнага канфлікту, на жаль. Ці толькі не хапае адной запалкі, каб вось гэта ўсё пачало гарэць. Святлана Ціханаўская – гэта адна з тых сілаў, так, якая такім спакойным супрацівам павяла за сабой людзей. Сёння частка гэтых людзей гаворыць пра расчараванне. Расчараванне гэтым лідарствам, расчараваннем недасягнутых мэтаў. Што сказаць гэтым людзям? Ведаеце, ну, я буду казаць ад сябе, я абсалютна не адчуваю ніякага расчаравання. Я бачу не палітыка, я бачу чалавека, які змагаецца за свайго мужа, які в палоне. І таму, пра якое можа быць расчараванне? Для мяне гэта чалавек абсалютна жыве 120% свайго часу гэтым змаганнем, таму у мяне асабіста ніякіх расчаравання няма. Я бачу постаць, якая развіваецца вельмі моцна. І калі я глядзеў кадр, як берлінскі бундестаг пляскае ў далоні, у гэты момант
я адчуваю дрыжыкі па сваёй скуры ад вот такой годнасці насамрэч. Для мяне ніякае расчаравання не можа быць. Конечно, ты не можаш задаволіць у 100% сваіх назовем так слухаўцаў, да? Ты павінен рызыкаваць, і яна як палітык пачынае рызыкаваць. Конечно, не ўсе разумеюць нейкія крокі, але як рэжысёр я спрабую зразумець, што калі ты будуеш нават героя свайго, ты павінен заўсёды ставіць сябе на яго на месца. І тыя, хто расчароўваецца, павінны паставіць сябе на месца. Сумленна самому сабе запытаць, што б ты зрабіў гэтым месцы. Таму я для сябе ніякага расчаравання не бачу, і у мяне вялікая падзяка ёй і ўсёй камандзе, якая стаіць ёй, і ўсім тым беларусам, якія дагэтуль не кідаюць сваю справу і маюць надзею і крочаць далей. Дзякую вам. Дзякую. Гэта быў рэжысёр Алексей Палуян, з якім размаўляў у Берліне наш калега Сергей Пацасонны. Ну а мы вяртаемся ў нашу студыю, у якую з польска-беларускага памежжа вярнуўся Зміцер Міцкевіч. Зміцер, прывітанне табе. Прывітанне. І раскажы, калі ласка, ну, з беларускага боку мы пастаянна бачым вось гэтыя кадры, што там адбываецца, намётавы лагер, тысячы людзей, валяць лес, гэтыя ўсе вогнішчы. Што адбываецца з польскага боку? Ну, на самой справе, з польскага боку мы бачым, конечно, не все, тому што, зноў жа, ёсць 3-кіламетровая зона, ёсць тэрыторыя, на якую распаўсюджваецца надзвычайнае становішча, куды заехаць могуць толькі прадстаўнікі сілавых структураў альбо тыя, хто там жыве. Бо гэта, конечно, ну, вось ускладняе крышачку людзям жыццё, вот асабліва, калі мы возьмем, будзем гаварыць пра турыстычныя нейкія рэгіёны, напрыклад, тыя ж Крушыняны, дзе вось вялікую частку бюджэта складаюць менавіта турысты. Да? Вось гэта вельмі для такіх рэгіёнаў гэта, ну, трохі праблема ўзнікла. Ну, з другога боку, я б не сказаў, што, в прынцыпе, нейкая такая напружаная атмасфера. Так, у людзей ёсць, з аднаго боку, страх таго, што будзе развівацца, можа быць, нейкі буйнамаштабны канфлікт. Да? Вось, калі мы размаўлялі з людзьмі, яны якраз баяліся таго, што можа быць нейкае абвастрэнне. Вось гэта для іх такая галоўная пагроза, якую яны сабе ўяўляюць. Ну, а з другога боку, ёсць жаданне дапамагаць. То бок, в прынцыпе, я б сказаў, што такой баязні, што вось зараз пройдуць гэтыя шмат мігрантаў і гэтак далей, ну, я б не сказаў, што мы гэта сустрэлі. Боязі кажа, што не сустрэў, але ўсё ж такі ведаем навіны, што людзі паміраюць у лясах, тыя, хто прарываюцца на тэрыторыю Польшчы, не ведаюць, што далей рабіць, паміраюць, і зноў-такі, як пачуваюцца з гэтым мясцовыя жыхары? Ну, вось, дарэчы, наконт гэтых памерлых, гэта таксама цікавае пытанне, таму што зараз в Крушынянах, вось гэта татарскае мястэчка, там ёсць мечець, пры ёй таксама ёсць мусульманскія могілкі, і вось зараз якраз там вырашаецца пытанне, мясцовая мусульманская супольнасць вось падала заявку для таго, каб разабрацца і нейкім чынам пахаваць гэтых людзей, тых, якія былі мусульманамі па мусульманскіх традыцыях, каб пахаваць іх у сябе на могілках. І вось зараз гэта таксама вот такое пытанне вось звычайнае, якое яны там вырашаюць. То бок, насамрэч, гэтая тэма, гэты парадак дня там таксама прысутнічае. І насамрэч людзі казалі, што сустракалі раней гэтых мігрантаў, што яны там прыходзілі, былі в вёсках, то бок, ну, людзі ім там давалі вады, там нават там ежу хтосьці даваў. Зноў жа, да, мы сёння былі в валанцёрскім цэнтры, мы бачылі, колькі людзі сабралі гуманітарнай дапамогі для гэтых людзей, ну, это рэальна ўражвае, да, то бок, гэта вялікі будынак, просто завалены там разнастайнай вопраткай, ежай таксама для гэтых людзей. Мы кажам не пра дзяржаўную дапамогу, а менавіта пра дапамогу мясцовых жыхароў. Так, менавіта, гэта дапамога не як мясцовых жыхароў, так і палякаў, ну, з усёй краіны. Таму што мы там бачылі людзей, напрыклад, з Кракава, якія просто прыехалі туды паваланцёрыць, вось, ну, для таго, каб нейкім чынам паўдзельнічаць. І вот сапраўды гэта просто паказвае, што нейкае вот жаданне дапамагчы прысутнічае. То бок, і пры тым, што вось на гэтым сыходзяцца, ну, людзі нават з рознымі палітычнымі поглядамі, яны кажуць, што, ну, як бы, да, мы разумеем, што гэта крызіс, але да людзей просто патрэбна ставіцца, ну, нармальна, да, што ў выпадку чаго ім там патрэбна дапамагчы, там даць ім там нейкай ежы, каб яны не памерлі. Вось, каб яны банальна, вось, з імі не здарылася то, што здарылася з вось тым 14-гадовым хлопчыкам на беларускім баку. Таму што, дарэчы, вельмі цікавы момант. Вось колькі гэтыя кадры мы бачылі все з мяжы, вось тое, што нават лукашысты паказваюць, ну, транслююць все гэтыя кадры, вось вы бачылі там хоць адну машыну хуткай дапамогі на гэтых кадрах, альбо хоць аднаго медыка. Карацей, гэтага проста не было.
То бок увогуле там нейкая медычная дапамога базовая для гэтых людзей банальна адсутнічае. Ну таму што Ну, ўсё ж такі спрабуюць прапагандысты таксама вось зараз нават паказваюць, літаральна было некалькі чалавек вось у такіх чырвоных камбінезонах, але сапраўды хуткай дапамогі з міргалкамі, відаць, не чуваць. І ўвогуле навіна, якая таксама шакавала ўжо з беларускага боку мяжы, тое, што цяжарная жанчына 27гадовая страціла сваё дзіця, была без верхняй вопраткі, без нічога, і Мінздароўя маўчала пэўны час, потым ўсё ж такі пацвердзіла інфармацыю, што сапраўды так сталася. Ну гэта вот просто паказвае якраз такі тое, што лукашыстам увогуле няма розніцы, што з гэтымі людзьмі будзе далей. То бок іх яны просто паказушна, да, прыязджаць нейкі Воскресенскі, там можа там нават ежу гэтым людзям раздаваць. Але рэальныя праблемы яны не вырашаюць. Яны самі гэтых людзей туды прывезлі, і яны проста ўстраваюць паказуху, але нават вось такія банальныя рэчы, як тая ж медычная дапамога, для гэтых людзей банальна недасяжна. Зміцер, з беларускага боку мяжы вось прыходзяць паведамленні чытачоў, што людзі баяцца, людзі не ведаюць, што рабіць, ці мігранты не захопяць іхныя дамы, розныя вось такія таксама фобіі нарастаюць. З польскага боку мяжы, ну вось ты кажаш, што боязі няма. Увогуле ведаем, што Польшча гэта ж краіна дэмакратычная, тут праводзіцца сацыялагічнае пытанне адкрыта. Ведаем, што дзеянні ўраду падтрымлівае далёка больш за палову насельніцтва, менавіта ў плане мігрантаў. Але ўсё ж такі, тыя, хто, напрыклад, не падтрымлівае, тыя, хто маюць іншыя палітычныя погляды, ці яны схіляюцца да версіі Лукашэнкі, што вось менавіта тут Лукашенко мае рацыю ва ўсім гэтым? Вось гэта таксама рэч, якая аб'ядноўвае ўсіх людзей, якіх я пачуў, з абсалютна рознымі палітычнымі поглядамі. Яны аб'яднаныя все адной ідэй, то што вінаваты ў гэтым крызісе Лукашенко, што гэта ягоны рэжым мусіць несці за гэта адказнасць. Пытанне толькі ў тым, вось яны задаюць пытанне, як зараз разбірацца з гэтай праблемай менавіта з тымі людзьмі, які ўжо ёсць на мяжы. Вось і ўсё. Таму што нават тыя людзі, якія таксама вось прапануюць дапамогу там для гэтых мігрантаў і гэтых далей, яны таксама в курсе то, што нельга паддавацца, што нельга просто так здаваць свае пазіцыі, таму што гэта будзе выкарыстана пасля Лукашэнкам і ягоным рэжымам дзеля далейшага прасоўвання. Што гэта вось якраз такі і з'яўляецца яго галоўнай мэтай. То што калі ты пусціш 100 мігрантаў, на наступны дзень іх там з'явіцца 10 000. То бок, мы бачым, як зараз гэта выглядае. Адпаведна, вось таксама, да, вот кадры такія, калі мы бачым гэтых дзяцей, напрыклад, да, вось, якіх выкарыстоўваюць як жывы шчыт. Я тут вот толькі што літаральна, я вось таксама размаўляў з прадстаўнікамі з грамадскага радыё ва ўкраіне і патэлефанавала в студыю жанчынка і задала мне пытанне. Вось таксама вось мы нібыта глядзім на гэтую всю сітуацыю, але ў нас свае ўкраінскія жаўнеры мёрзнуць там в акопах зараз сядзяць. Яны таксама вот там на лініі фронта, а тут нам кажуць, што вось гэтыя маладыя людзі, якія таксама як бы выкарыстоўваюць там гэтых сваіх дзяцей, і нібыта вы хочаце ў нас жаль да іх выклікаць. Вось ведаеце, гэта вельмі такая сімптаматычная рэч, таму што мы сапраўды з аднаго боку бачым вось гэтыя кадры, з другога боку бачым людзей, да якіх сапраўды дадому прыйшла вайна, і якія сапраўды ўжо колькі гадоў як бы з ёй змагаюцца. Таму тут таксама, мне здаецца, варта глядзець вось на гэтыя простыя рэчы, тым больш, што зноў жа мы ж ведаем, в гугле нікога не забанілі, і цяпер пра сітуацыю на беларуска-польскай мяжы вядома, напэўна, всім. Просто гэта і таму тыя людзі, якія туды прыязджаюць, адпаведна, могуць знайсці гэтую інфармацыю, куды яны могуць трапіць і што з імі можа здарыцца. Вядома ўсім, але Зміцер, вось ты як журналіст, нават туды паехаўшы ў гэтую зону, не змог туды трапіць, бо не меў адпаведнага дазволу, і ўвогуле журналістаў не пускаюць на тэрыторыю вось гэтай 3-кіламетровай зоны з польскага боку. Лукашысты гавораць, што вось там прыязджайце ў Беларусь, мы вам все пакажам, калі ласка, здымайце. Палякі не пускаюць, літоўцы таксама не дапускаюць. Ну што гэта за паводзіны дэмакратычных урадаў? Вось гэта на самой справе, да, пытанне цікавае, таму што вось тыя прэтэнзіі, якія чуў, якраз такі былі менавіта ў гэты бок, што варта бы все-таки журналістаў дапусціць і нейкія, скажем так, каб хоць інфармацыя адтуль, як гэта все выглядае, была. Вось гэта якраз такі галоўная прэтэнзія, напэўна, якую я чуў ад людзей да польскага боку. Але вось з боку лукашыстаў, то, што яны кажуць, вот мы нібыта зараз пусцім журналістаў, гэта тое, пра што мы казалі яшчэ практычна месяц таму.
Таму што гэта задача Лукашэнкі устроіць там гуманітарную катастрофу, каб там пачалі паміраць людзі. Гэта вось все абсалютна ўваходзіць в ягоныя планы, і каб гэта паказвалі все журналісты, праваабаронцы, вось глядзіце, і яны будуць казаць, што гэта злыя палякі, фашысты. Ну вось вы Азаронка, напэўна, чулі. І гавораць. Да, менавіта. І казаць гэта бодай будуць і паказваць журналісты і праваабаронцы, але, напэўна, не беларускія, якія дзесяткамі сядзяць у турмах, з якіх здзекуюцца. І, Зміцер, вось бадай апошняе пытанне. Прапаганда вельмі моцна ўключылася. Лукашенко ўвогуле гаворыць нават не пра мігрантаў, а пра тое, што вось палякі выставілі войска, што яны хочуць акупаваць Беларусь, што там леапарды, танкі ездзяць супраць мірных мігрантаў. І трэба прызнаць, што некаторыя людзі ў Беларусі, можа, якія вось глядзяць увесь час толькі БТ ці расійскія тэлеканалы, нават тыя, хто супраць Лукашэнкі, яны вось думаюць, што можа тут сапраўды вось палякі, літоўцы не маюць рацыю, а можа ў гэтай сітуацыі і Лукашенко недзе мае рацыю. Тут хутчэй людзі, я б сказаў, глядзяць не БТ, тому што я вось манітору расійскія медыі, і яны вельмі моцна ўключыліся цяпер па гэтым пытанні мігрантаў. Вось в ток-шоу гэтых расійскіх, там, дзе, вось адно гарлапанства, да? Не ток-шоу, напэўна, гарлапан-шоу гэта варта назваць. Там пытанне міграцыі, вось вчора, прынамсі, гэта было топ-1. То бок гэта было першае пытанне на парадку дня. Канкрэтна інфармацыйна падтрымліваюць Лукашэнку. Так, яны включыліся, яны падтрымліваюць Лукашэнку, і яны кажуць, што гэта, зразумела, ва ўсім вінаваты Захад, ва ўсім вінаватыя, вось у адных, па версіі адных вінаватыя немцы, па версіі другіх вінаватыя Злучаныя Штаты Амерыкі, але вось сам факт, то што яны включыліся вельмі моцна, працуюць яны мэтанакіравана, адпаведна людзі, якія глядзяць расійскае тэлебачанне, давайте будзем шчырымі, в Беларусі таких шмат, будуць в любым выпадку як мінімум чуць гэты інфармацыйны фон, нават калі яму не верыць, таму што там адмыслова падабраная інфармацыя, адмыслова выразана з кантэкста все гэтыя фразы, таму я б якраз сказаў, што зараз Лукашенко мае падтрымку расійскага боку ў выглядзе вось гэтых гарлапанаў, але зноў жа паглядзіце, ён не мае падтрымкі публічнай, і Расія вось таксама в гэтых ток-шоу публічна дыстанцуецца ад гэтых рэчаў. Яны падтрымліваюць, кажуць, што да, Лукашенко маладзец і гэтак далей, але яны кажуць, што Расія да гэтага ніякага дачынення не мае. Вось гэта таксама вельмі важная рэч, якую таксама варта падкрэсліваць. Яны публічна дыстанцуюцца і кажуць, не-не-не, вось як Пуцін тады казаў, што а што мне гэта пытанне задаеце? У гэтае пытанне, калі ласка, задавайце Лукашэнку. Вось... Зміцер, напрыканцы, літаральна вельмі коротка, калі вяртацца да жыхароў Падляшша, вось як іх на настрой? Ёсць у іх яшчэ, скажам так, сілы трымаць, дапамагаць тым людзям, якія трапляюць на польскую тэрыторыю, увогуле, як жыць з гэтай сітуацыяй? На самой справе б не сказаў, што яны нечым стаміліся. То бок відавочна, што гэта крыху змяніла іх жыццё, але бачна, што людзі мабілізаваліся ў нейкіх проста мясцінах, і я б сказаў, што яны гатовыя. То бок я бачыў нават вось падтрымку в тым невялікім мястэчку, дзе знаходзіцца цяпер вось часовы лагер 16-й механізаванай дывізіі паморскай. Там людзі, в прынцыпе, падтрымліваюць гэтых ваенных, то бок, і ваенныя самі вось таксама нам там махалі, віталі нас. То бок, я б сказаў, што настрой у іх даволі пазітыўны. І акурат сёння ж таксама дзень незалежнасці Польшчы, таму думаю, што там таксама быў адмысловы дзень і адмысловы дзень падтрымання войска. Зміцер Міцкевіч, наш калега, вярнуўся толькі што з польска-беларускага памежжа, акурат там, дзе мігранцкі крызіс працягваецца. Спадарства, мы да падзеяў унутрана-беларускіх страшных падзеяў гадавіны. Год таму увечары быў моцна збіты ў сваім двары Роман Бандарэнка, жыхар плошчы Пераменаў. Ён выйшаў да невядомых людзей, якія зразалі белыя і чырвоныя стужкі з плоту, каб абараніць убранства дзіцячай пляцоўкі. У адказ яму нанеслі некалькі удараў, звезлі ў невядомым кірунку. А 12 лістапада стала вядома пра смерць хлапца ў бальніцы, куды яго прывезлі з пастарунку у цяжкім стане. Дагэтуль не пакараная ніводная асоба, якая мае дачыненне да гібелі Рамана, нягледзячы на ўсе расследаванні, на расследаванне Байпол, якое выразна паказвае, хто падазраваны ў справе забойства. У гэтым годзе Раману споўнілася б 32 гады. Давайце вось паглядзім гэтае супольна відэа памяці. Наперадзе аб'ектыў. Я ж на сёння з вамі развітваюся, пабачымся ў наступных эфірах. Люди, помогайте! Люди, помогайте! Отпустите человека! Что вы творите, черти?
Затрымалі 7 топ-менеджераў МТЗ і Белазу. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў іх падазраюць у маштабнай злачыннай дзейнасці атрыманні хабараў. Вітаю, я Александр Пуціла, у эфіры «Аб'ектыў». І што яшчэ ў выданні? Мігранты на мяжы Польши и Беларуси шукаюць выйсце з пасткі. У этих людей права подать ходатайство на статус беженцев Республики Беларусь. Еще одна альтернативное общество – это добровольное возвращение на родину. Адказ на стороны Лукашэнкам мігранцкі калапс будзе жорсткім. Тыя людзі ды кампаніі, якія актыўна ўдзельнічаюць у гандлі людзьмі, трапяць пад санкцыі незалежна ад іх месцазнаходжання на планеце. Чэмпіёнку свету і найлепшую спартоўку Беларусі 2019 года штрафавалі больш чым на $1000. В принципе, очевидная ситуация, что это не рядовой гражданин, а публичный человек, который достаточно однозначно высказал свою позицию по отношению к происходящему в Беларуси. И это не что иное, как месть. Лагер мігрантаў на беларуска-польскай мяжы наведалі прадстаўнікі гуманітарных арганізацыяў замежнікам, якія спрабуюць нелегальна трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Параілі два варыянты выхаду з сітуацыі: або прасіць прытулку ў Беларусі, або вяртацца дадому. Падрабязнасці ў Ірыны Карніенкі. Очень много женщин беременных на 8-9 месяце. Мы никуда не денемся, они, наверное, будут рожать у нас. Лукашенко заступіўся за цяжарных курдскіх жанчын, якія тэарэтычна могуць перабываць у лагеры мігрантаў на беларуска-польскай мяжы. Ён прапанаваў адправіць дзяцей мігрантаў у беларускія санаторыі, а астатнім, нібыта турыстам з усходу у стыхійным лагеры на мяжы, выдаць дровы. Могут и вреда нанести немало, поэтому у нас хватает этих сухих дров, надо привезти туда и сложить им, пусть они там разжигают эти огни, костры и так далее. На загад Лукашэнкі памежная служба дазваляе мігрантам праходзіць у памежную зону без дакументаў, рабіць там фота і відэа, паліць вогнішчы, псаваць памежную інфраструктуру, начаваць, спрабаваць незаконна перайсці мяжу. І гэта яшчэ не поўны спіс дзеянняў, якія забароненыя грамадзянам Беларусі, але чамусьці дазволеныя замежнікам. Дровосек. О. Дрэвы і бярвення мігранты выкарыстоўваюць не толькі дзеля распальвання вогнішчаў. Яны іх кідаюць на польскі плот, каб пранікнуць у Еўропу. За мінулую ноч 150 мігрантаў спрабавалі прарвацца праз польскую мяжу пры дапамозе сілы. Агулам за апошнія сотні польскія памежнікі спынілі больш за 450 спробаў незаконнага мінання мяжы з беларускага боку. У ваколіцах Шудзялова адбыўся яшчэ адзін напад мігрантаў на жаўнера. Яго ўдарылі бервяном у грудзі. Ён зрабіў 2 папераджальныя стрэлы ў паветра. З жаўнерам усё добра. Агрэсіўныя нападнікі адышлі ў бок Беларусі. Раніцаю вялікія натоўпы так званых турыстаў з усходу былі заўважаныя ў сталіцы ля галерэі Менскі палацу спорту. Людзі не хаваюць, што таксама накіроўваюцца ў стыхійны лагер на мяжы. На відэа з беларуска-польскай мяжы мігранты несуць чалавека на насілках. Голас за кадрам паведамляе, нібыта гэты чалавек памёр. Польскі бок ведае пра мінімум 9 смерцяў у лагеры мігрантаў. Маўляў, яны сталі ахвярамі пераахалоджвання. Надо им подать заявление по азилу, чтобы получить законную возможность переживания в Евросоюзе. Это все. Но они прибыли в Беларусь легально, они там как туристы. Это невозможно, чтобы туристы, которые незаконно перешли границу между Польшей и Белоруссией, получили эту возможность. Сёння ў лагер мігрантаў прыехалі прадстаўнікі Вярхоўнага камісара ААН у справах уцекачоў у Беларусі, Міжнароднай арганізацыі міграцыі і Беларускага чырвонага крыжа. Ситуация очень катастрофическая. И через день это будет еще катастрофичнее, я думаю. Поэтому надо что-то делать. Гуманитарную помощь мы уже начали предоставлять через Красный Крест. У этих людей права подать ходатайство на статус беженцев Республики Беларусь. Еще одна альтернативное общество – это добровольное возвращение на родину. За гуманітарную дапамогу у лагеры мігрантаў ледзь не пачалася бойка.
3 ночы грамадзяне краінаў Блізкага ўсходу жывуць у намётах на беларуска-польскай мяжы. Тэмпература ўначы апускаецца ніжэй за 0. Цяпер у лагеры больш за 3000 асобаў, у тым ліку 500 дзяцей. Амбасада Іраку ў Расіі заявіла пра намер арганізаваць эвакуацыйныя рэйсы для грамадзянаў краіны, якія захраслі ў Беларусі. Ірына Карніенка, Белсат. Еўразвяз адкажа на арганізаваную масавую нелегальную міграцыю новым пакетам санкцый. Ужо ў гэты панядзелак Лукашенко пагражае ў адказ Еўразвязу перакрыць газаправод і задзейнічаць расійскія войскі пра імклівую эскалацыю канфлікту. Ярослаў Стешык. Якімі будуць новыя санкцыі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі, міністры замежных справаў Еўразвязу вызначаць ужо ў найбліжэйшы панядзелак падчас саміту ў Брусэлі, паведаміў міністр замежных справаў Нямецчыны, выступаючы ў Бундестагу. Тыя людзі ды кампаніі, якія актыўна ўдзельнічаюць у гандлі людзьмі, трапяць пад санкцыі незалежна ад іх месцазнаходжання на планеце. Апроч гэтага ёсць і іншыя варыянты, асабліва так званыя сектаральныя санкцыі, якія закранаюць цэлыя галіны эканомікі. Санкцыі могуць ударыць па авіякампаніях, якія масава перавозяць у Беларусь удзельнікаў нелегальнай міграцыі, у тым ліку па турэцкіх авіялініях і расійскім аэрафлоце. Яны свой удзел у трафіку адмаўляюць. Информация об участии или содействии ПАО «Аэрофлот» в организации массовой перевозки мигрантов на территорию Республики Беларусь не соответствует действительности. Еўрапейскім фірмам могуць забараніць прапаноўваць абсталяванне і фінансавыя паслугі нацыянальнаму аэрапорту Менск, а таксама здаваць у аренду самалёты для кампаніі «Белавія». Улады Беларусі выкарыстоўваюць мігрантаў як зброю супраць суседніх дзяржаваў. Гэта адбываецца ва ўмовах кепскага надвор'я і без доступу гуманітарных арганізацыяў. Скандальныя паводзіны беларускага рэжыму – гэта не тое, што Еўропа даруе. Адказнасць за арганізаваную масавую нелегальную міграцыю Еўразвяз ускладвае на Александра Лукашэнку, а бліжэйшыя да нас суседзі яшчэ і на Владзіміра Пуціна, як галоўнага і актыўнага саюзніка Лукашэнкі. Раней казалі, што чым большая санкцыяў супраць Беларусі, тым большая яе залежнасць ад Расіі. Але мы дайшлі да пункту, калі наступствы мусяць быць яснымі. Таму я мяркую, што важныя эканамічныя сферы кшталту беларускай калійнай прамысловасці мусяць быць пад санкцыямі ўжо цяпер. Большасць Еўразвязу падтрымлівае гэта. Вашынгтон у каардынацыі з Брусэлем таксама рыхтуе новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, але якія ў Белым доме пакуль не кажуць. Санкцыйныя дзеянні – гэта не тое, пра што мы папярэджваем, але пакуль рэжым адмаўляецца паважаць міжнародныя абавязкі ды пагадненні, пакуль падрывае сваімі дзеяннямі мір і бяспеку ў Еўропе, пакуль працягвае рэпрэсіі і жорсткае абыходжанне з людзьмі, якія хочуць жыць ва ўмовах свабоды, мы працягнем ціснуць на Лукашэнку і ягоны рэжым. Лукашенко на нарадзе з міністрамі прыгразіў перакрыць для палякаў і немцаў транзіт грузаў праз Беларусь і пастаўкі газу трубаправодам Ямал-Европа, які належыць Расіі. Мы обогреваем Европу, они нам угрожают еще, что они закроют границу. А если мы перекроем природный газ туда? Лукашенко заявіў, што ў лагер мігрантаў на беларускай тэрыторыі хтосьці спрабуе перакінуць зброю і боепрыпасы. І загадаў КДБ, памежнаму камітэту і ўзброеным сілам кантраляваць войскі НАТО ў Польшчы. У Генштабе ўжо зрабілі рэзкую заяву адносна польскіх суседзяў. Сосредоточение 15 тысяч военнослужащих, танков, средств ПВО, другого тяжелого вооружения нельзя назвать адекватной реакцией на мигрантов у границы. Больше это напоминает создание ударных группировок войск. А нашим соседям мы бы посоветовали остановить истерию и оголтелый милитаризм. І наконт мілітарызму. Над Беларуссю ўжо лятаюць расійскія бамбавальнікі, здольныя несці ядравую зброю. Учора гэта былі Ту-22 М3, а сёння расійскія Ту-160, якія адпрацавалі імітацыю бамбавання пад Ружанамі. Лукашенко паведаміў, што асабіста папрасіў аб палётах стратэгічных ядравых бамбавальнікаў Владзіміра Пуціна. Ярослаў Стешык, Белсат.
Нягледзячы на тое, што зараз увага сканцэнтраваная на міграцыйным крызісе, рэпрэсіяў унутры краіны супраць сваіх грамадзянаў менш не стала, сцвярджаюць праваабаронцы. Экс-чэмпіёнку свету цяпер па лыжнай акрабатыцы Александру Рамановскую, якую напярэдадні затрымалі ў Менску, сёння штрафавалі на больш чым 2500 рублёў. І беларускі фонд спартовай салідарнасці ўжо абвесціў дабрачынны збор дзеля фінансавай дапамогі сумленнай спартоўцы. Ночына правяла за кратамі ізалятару часовага ўтрымання, цяпер Александра на свабодзе. Між тым, праваабаронцы прызналі сёння палітвязнямі яшчэ 18 асобаў. Зміцер Казакевіч. Чэмпіёнку свету ў лыжным фрыстайле Александру Рамановскую затрымалі ўвечары 10 лістапада ў Менску пасля трэнавання, а сёння пакаралі вялізным штрафам за налепку з пагоні на аўтамабілі 2610 рублёў. Славутая спартоўка правяла ноч у ізалятары. И это не что иное, как месть, потому что за наклейку на автомобиль бросать на ночь в ИВС на Крестина, ну это просто издевательство. Пра здзек і абсурд таксама кажа спартовец, былы тренер гандбольного клубу «Витязь» Константин Яковлев. Если брать какие-то вот параллели, да, и проводить и с нами, с белорусами, с людьми, которые выходили и высказывали свое недовольство, и взять вот этих туристов, которые сейчас приезжают к нам из Востока, я хотел бы понимать для себя, почему же тогда этих людей не задерживают. Але калі ў краіне, як той казаў, не да закону, то атрымліваецца, што і пытанняў няма, лічыць праваабаронца Павел Левинов. Это опять-таки нагнетание страха через известных людей на все остальное общество, ну и с одной стороны. Со второй стороны, это унизить известных людей и сказать, что мы тебя сделали известным, мы тебя сделаем и, как говорится, безызвестным. Сябры Александры Рамановской паведамілі, што чэмпіёнка ўжо ў дома і адчувае сябе добра. Зміцер Казакевіч, Белсад. І цяпер у нас на наброставай сувязі Берлін, дзе працягвае асвятляць візіт Святланы Ціханаўскай у Нямецчыну карэспандэнт Белсату Сергей Падсасонны. Апладысменты ў Бундестагу, прыём прэзідэнтам Франкам Вальтарам Штайнмаерам, вячэра ў фондзе БМВ. Усюды гаворыць пра Беларусь і беларусаў. Міграцыйны крызіс дамінуе ў тэмах паездкі, але дэмакратычная лідарка нагадвае, што мы не можам забыцца і пра беларусаў, ды іхныя праблемы. На сустрэчы з дзеячамі культуры спадарня Святлана згадала і забітага мастака Романа Бондаренко, якога не стала год таму. Добрый вечар, Сергей, слухаем вас. Вітаю, Алесь, вітаю спадарства, адсюль з Берліну, і вось тут за маімі плячыма Бундестаг, дзе сёння з самай раніцы прагучалі авацыі для Святланы Ціханаўскай. Усе партыі гавораць адным голосам, што нельга паддавацца на шантаж Александра Лукашэнкі, нельга саступаць, і міграцыйны крызіс створаны афіцыйным Менскам. Святлана Ціханаўская правяла шырокія перамовы напярэдадні з кожным галоўным прадстаўніком з гэтых партыяў, таму тут няма падзелаў. Усе гавораць дастаткова жорстка. Пасля Бундестагу Святлана Ціханаўская накіравалася на сустрэчу з прэзідэнтам Нямецчыны Франкам Вальтарам Штайнмаерам. Гэтая сустрэча была запланаваная ад 11 гадзіны 30 до 12 мясцовага часу, то бок паўгадзіны, але працягнулася амаль што гадзіну. Як нам распавяла сама Святлана Ціханаўская, на гэтай сустрэчы панавала абсалютна цёплая атмасфера і зразуменне той сітуацыі, якая пануе ў Беларусі. І таксама, як прызналася прэзідэнт Нямецчыны, гаворыць таксама, што нельга уступаць у аніякія перамовы з Александром Лукашэнкам. Тут павінна быць адназначна цвёрдая пазіцыя. Таксама сёння шэраг сустрэчаў з прадстаўнікамі недзяржаўных арганізацыяў, і вось тут мы стаім насупраць сядзібы фонда БМВ, дзе ў гэтыя хвіліны адбываецца сустрэча і пазней вячэра. Таксама ў гэтай сядзібе, дзе цяпер знаходзіцца Святлана Ціханаўская,
Ціхановская і размаўляе пра Беларусь. Таксама вельмі шмат інтэрв'ю для замежных тэлеканалаў. Таксама літаральна вось тут і цяпер было хіба 3 тэлеканалы, якія хацелі ўзяць інтэрв'ю у Святланы Ціхановскай. А сюды Святлана Ціхановская прыехала таксама з сустрэчы, на якой вялося пра будучае беларускай культуры. Узнікла пытанне, ці гэта час і месца, каб размаўляць пра культуру, калі ў Беларусі крызіс і калі ёсць, як кажуць, больш сур'ёзныя праблемы. Але тут адназначна усе казалі пра тое, што крызіс крызісам, але культура – гэта галоўнае. Не забылася тут Святлана Ціхановская падкрэсліць і тое, што ўжо заўтра гадавіна смерці Рамана Бандарэнкі, і таксама гаварыла ўвесь час пра тое, што кожнае жыццё, кожны беларус з'яўляецца важным, а міграцыйны крызіс не павінен нам перакрыць гэтую галоўную тэму палітычных вязняў і праблемаў у Беларусі. Вось такія падрабязнасці з Берліну. Заўтра візіт будзе завершаны. Алесь? Сергей Подсосоны з Берліну пра 3-й дзень візіту Святланы Ціхановскай. Дзякуй вялікі. Год таму жыхар Менскай плошчы пераменаў Раман Бандарэнка напісаў: «Я выходжу» у мясцовым тэлеграм-чаце і пайшоў бараніць убранне двара ад невядомых людзей, якія ўвечары прыехалі зразаць белыя і чырвоныя стужачкі з плоту на дзіцячай пляцоўцы. Людзі ў спартовай форме і масках агрэсіўна сустрэлі маладзёна, нанеслі яму некалькі удараў, схапілі і звезлі ў невядомым кірунку. Ноччу Раман трапіў у бальніцу, куды яго прывезлі ў цяжкім стане з пастарунку. На наступны дзень стала вядома, што хлопец памёр. Да сёння ніводны чалавек, датычны збівання і смерці Рамана Бандарэнкі, не прыцягнуты да адказнасці. Люди, помогайте! Люди, помогайте! Отпустите человека! Что вы творите, черти? Міліцыянт асоба недатыкальная. Гэта ёмістая фраза апісвае ўвесь сэнс электроннай нарады Міністэрства ўнутраных справаў, запіс якой абнародавалі кіберпартызаны. Паседжанне адбылося 15 траўня 2020 года. Стагодня галоўная задача сілавікоў – караць усіх, хто супраць. Са спасылкаю на тагачаснага міністра ўнутраных справаў, так кажа першы намеснік управлення ўнутраных справаў Менскага аблвыканкама Віталь Козлов. Слова министра, которые кардинально изменяют наши подходы в работе по охране общественного порядка. И можете себе пометить в ежедневнике. Милиционер – лицо неприкосновенное. Любая форма воздействия насилия, будто физическая, будто психологическая в форме наездов по телефону, оскорблений и так далее, должна пресекаться незамедлительно по всей строгости закона. И здоровых милиционеров со здоровым желанием работать мы делаем импотентов, которые будут переходить дорогу, чтобы компанию обойти, чтобы лишний раз в экстремальную ситуацию не попасть. Потому что заснимут, там начальники по ушам понадают, и нет никакой принципиальной позиции. Любой дебил, который подходит с этим телефоном, значит, должен сидеть в тюрьме.
земля под ногами должна гореть. И только передачи не должны проходить в ВВС, потому что там запрещенные предметы. Ну и так далее и тому подобное. Все должны узнать, что когда он сидел, его в жопу вперли, блин. Пранк ад беларускага супраціву. У дзень ветэранаў МУС звыш 300 даносчыкаў атрымалі лісты нібыта ад галоўнага ўпраўлення ўнутраных спраў Менгарвыканкаму з падзякамі ды прапановаю атрымаць 150 рублёў узнагароды. Было выслано несколько сотен писем. Фрунзенский район 100%, это я гарантирую, больше 100 писем вышло. Гораздо больше, я думаю. И вот, оно и неудивительно, там же придумали акцию, но работал весь город, и это было очень-очень классно. Ну а со стукачами, как они приходили туда в РВД, мы наблюдали вчера. Вот, где-то мы так прикидывали 10-15% из тех, кто получили эти письма, они пришли туда. Ситуация с мигрантами с кожным днем робится все больше напруженная, и не только уласна на мяжы з Польшчаю. Разгораются спрэчкі вакол того, як успрымаць мігрантаў і як да іх увогуле ставіцца. Пра гэта ў праграме размова з Валером Руселікам ужо неўзабаве, а я развітваюся. Всего добрага.